Кодекс канонічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, поважаныя YouTube-гледачы і слухачы нашага інтэрнэт-радыё. Сёння мы працягваем наш кодекс канонічнага права з ксяндзом-канонікам, яшчэ да таго ж канцлерам Курыі Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Дмітрыем Пухальскім. Хвала Христу, ксяндз Дмітрый. Хвала навекі, вітаю ўсіх шчыра. Сёння, калі хацелася б мне паразмаўляць, можа ўжо патрошкі падысці да завяршэння этой вялікай тэмы, якую мы пачалі, зважаючы ад пантыфіка, праз біскупаў, пробашчаў, вікарыяў. Сёння перайдзем да такога паняцця, якое існуе ў кодексе, таксама практыцы касцёла, як рэктары касцёлаў. Хто такі рэктар касцёла? Часамі такое можна чуць фармуліроўку. Пад назвай рэктара касцёла, права гаворыць, маецца на ўвазе святары, якім даручаецца клопат аб якім-небудзь касцёле, які не з'яўляецца ні парафіяльным, ні капітулярным, ні далучаным да дому рэлігійнай супольнасці або таварыства апостальскага жыцця, якія лібруюць у іх набажэнстве. То есть, атрымліваецца, што звычайна ў нашай практыцы, то есть касцёл звязаны з нейкай парафіяй. Так. Касцёлы. Там ёсць нейкая парафія, на парафію чымсь пробашч, часамі ёсць вікарыі. Яны займаюць душпастарствам. Але ёсць таксама такія сітуацыі, такія месцы культу. Я спецыяльна ўжываю гэта слова, таму часамі мы называем іх капліцамі. Хаця з пункту гледжання права касцёльнага, гэта ўсё ж такі касцёлы, хаця і маленечкія, бо капліца ад касцёла не адрозніваецца велічынёй, там ёсць трошкі іншыя, пра якія пасля скажам. І пры гэтых касцёлах няма парафіі зарэгістраваны, толькі святар там у гэтым касцёле моліцца. Тут прыходзіць да ўвагі першы ў нашай дыяцэзе, то гэта такая касцёл, некаторыя кажуць каплічку ў вёсцы Прасціня Свірскага раёна. Парафіі няма зарэгістравана, але ксёндз рэктар ёсць, у гэтай капліцы моліцца, прыязджае цэлебраваць святы імшы, цэлебраваць іншыя сакраменты. Таксама ёсць у Гродні такі касцёл. Іх немного ў Беларусі, але яны сапраўды ёсць. Можа больш... Хацеў задаць пытанне адразу ж. Пры семінарыі нейкае малітоўнае месца сталае. Гэта фактычна з'яўляецца касцёлам, і там няма парафіі, значыць там ёсць рэктар, ці правільна? Так. Як няма парафіі, там ёсць толькі зноў-такі пытанне, пра якую семінарыю мы гаворым. Дыяцэзіяльную, якая не звязана з законамі? Не, але ці ў Беларусі, ці ў іншых краінах. Таму што у нас, напрыклад. У нас у Беларусі ёсць дзве семінары, як мы ведаем, семінары ў Пінску, семінары ў Гродна. І гэтыя семінары, скажу, яны непасрэдна не звязаны з якім касцёлам. То есть там ёсць, часцей у Пінску гэта катэдральная парафія, у Гродні гэта парафія знаходжання Святого Крыжа. Але гэта самастойныя парафіі. Семінары да іх не мае дачынення. Семінарысты маюць свае капліцы, і ў Пінску, і ў Гродні. Гэтыя капліцы таксама ёсць рэктар. Тут ужо мы не кажам пра касцёл. Гэта менавіта капліцы, бо, хаця капліца ў Гродні, яна, можа, большая за многія касцёлы, якія ў нас ёсць у дыяцэзіі, але тым не менш гэта капліца, бо яна вызначана для ужытку нейкай канкрэтнай групы вернікаў, у дадзеным выпадку семінарыстаў. Гэта так сітуацыя ў Беларусі выглядае. Калі браць іншую практыку таксама еўрапейскіх краін, многіх, перадусім Польшчы, можа, Італіі, там часцей за ўсё семінарыйны касцёл, ён з'яўляецца менавіта рэктаральным касцёлам, то есть не парафіяльным. Я вучыўся ў варшаўскай семінарыі, там касцёл, які адразу за палацам прэзідэнцкім стаіць, ён не быў парафіяльным, і ўжо рэктар семінарыі быў таксама адначасова рэктарам гэтага касцёла. Поэтому можа быць вельмі па-рознаму, але такія нюансы юрыдычныя ёсць. Ясна. Дзякую. Рэктар касцёла — гэта касцёл, які, што права гаворыць, не з'яўляецца ні парафіяльным, які не з'яўляецца не парафіяльным, які не з'яўляецца ні капітулярным, ні далучаным да дому рэлігійнай супольнасці, бо такія таксама касцёлы ёсць. Але і там, дзе цэлебруюцца набажэнствы.
А вось адразу ж вынікае такое лагічнае пытанне з пункту гледжання нашага секулярнага дзяржаўнага заканадаўства. У нас жа як яно? Фактычна усе парафіі для дзяржавы гэта як грамадскія арганізацыі, якія там засноўваюць 20 чалавек, по-моему, так? І вось як афармляюцца такія касцёлы, калі там няма парафіі? Не, это вельмі просто, потому что парафия является религийной организацией. Вот, и згодно со статутом парафия может иметь свою властность. И таких костюмов может быть у властностью парафии абсолютно законно, абсолютно легально. С этим проблем у нас нема. І ён можа быць ва ўласнасці парафіі, але пры гэтым ва ўласнасці парафіі можа быць і другі касцёл, які з'яўляецца парафіяльным, а гэта з'яўляецца рэктаральным, то бок парафія там не моліцца. Никто не говорит, что, скажем так, у парафии может быть только один костел. Может быть несколько костелов. Вот, там тут с этим проблем как раз нема. Просто некая нерухомость, то есть некая маёмость, якая парафия. Да, может быть костел, может быть капличка на могилках, может быть парафиальный дом у парафии. На парафии еще много чего может быть. Машина на парафии может быть, автомобиль записанный и так далее, и так далее. З гэтым праблем якраз няма ў законодаўстве, само беларускі, поэтому это все робится, все легально, поэтому да, и только просто один костел называется парафиальным, там где есть парафия, но это уже по костельному праву, это уже для по сутности державного права, калі на парафію есть два костела, для их все равно який парафиальный, электоральный, то есть державное законодаўство не робіць такой розницы. Вот, але законодаўство костельное, есть костел парафиальный, там где есть пробашч, вот, и тады ёсць касцёл рэктаральны адзін або нават можа быць некалькі, да гэта яшчэ дойдзе. Вось. Далей. Рэктара касцёла свабодна прызначае дыцэзіяльны біскуп. Это ясна. Абсалютна, бо это рэктар касцёла. Вось. Хіба што гэты касцёл сапраўды звязан нейкай манаскай супольнасцю, то, што мы ўжо казалі, тады ўжо, канешне, права біскупа трошкі абмежаванае. Ён ужо не прызначае, а больш правільна сказаць, зацвярджае тых кандыдатаў, якія прадстаўляюць законную ўладу, часцей за ўсё правінцыял. Тут залежыць ад канкрэтнай сітуацыі. Вось. І вось трэці параграф гаворыць, што рэктарам касцёла, далучанага да семінарыі або да іншай навучальнай установы, якой кіруе духоўны, з'яўляецца рэктар гэтай семінарыі або калегіі, хіба што вось біскуп пастановіць інакш. Ну, звычайно, так оно и есть. Да? То есть, что еще важно для рэктаральных касцёлаў? Там могут, по сутнасці, адбывацца усе набажэнствы, якія адбываюцца у кожным парафіяльным касцёле, перадусім цэлебрацыя святых імшаў, цэлебрацыя сакраментаў. Вось толькі за ўсё ёсць, скажем так, парафіяльныя кнігі, якія яны павінны весціся у парафіі. Не у касцёле, толькі ў парафіі. Таму, напрыклад, калі ўзяць прыклад той самай Варшавы, катэдральная парафія, там, наколькі я памятаю, належыць 6 касцёлаў для яе. Таму што, хто быў у Варшаве, ведае, што ў цэнтры касцёл на касцёле стаіць, там і катедра, там і езуіцкі касцёл, і паўліны, і дамінікане, і францішкане, і святая Анна, і семінарыйны, і візіткі, і святой крыж, то есть там і катедра войска польскага, там усё разам. Все одно по одному. Натурально, что таких территориальных парафій там нема. Столькі вось это касцёлы ўсе рэктаральныя, але такі справу душпастарска-канцелярскую, да, то есть документами, это ўсё працуе проба парафіі. Да, то есть парафія ўжо катэдральная. Еще есть такая трошки, нюанс. Скажу тады адразу задаць такое пытанне. Вось гэтае словазлучэнне фарны касцёл, якое вельмі часта ужываецца якраз людзьмі, якія фактычна знаходзяцца, скажем так, па-за касцёлам, па-за царквой. Гэта такія не надта веруючыя звычайныя людзі ці нейкія свецкія гісторыкі такі тэрмін ужываюць. Фактычна тэрмін фарны, ён то і значыць парафіяльны, наколькі я разумею. І гэта якраз тычыцца тых рэгіёнаў, дзе вельмі шмат ордэнскіх касцёлаў. І якраз такі вось той касцёл, які парафіяльны, яго і называюць фарным. Ці правільна я разумею? Больш-менш так. Іншыя касцёлы, асабліва у сярэднявеччу, новым часе, калі былі моцна развіты манаскія супольнасці, бо калі паглядзім на, скажем так, сетку
касцёлаў у Беларусі, асабліва на Гродзеншчыне, можа, у заходняй частцы вельмі много было кляштраў, там, францішканаў, езуітаў і гэтак далей, дамініканцаў, кармелітаў, усё на свеце былі. А вось такія, то, што мы сёння называем парафіяльныя касцёлы, то есть фарныя, бо фара — это парафія. Вось, іх таксама было, ну, адносна не вельмі много, вось, таму яны ўсе называліся фарнымі. Назывались фарнымі касцёламі. Вось, поэтому і на сённяшні дзень, каб не было, таксама блытаніна ў людзей у галавах. Таксама трэба ведаць, што фарны — это не нейкі там касцёл, адзначаны спецыяльнымі прывілеямі ці чымсьці іншым. Да? Сам кажуць, бо ёсць касцёл, я такое чуў меркаванне, ёсць касцёл парафіяльны, вот кажуць, а ў нас фарныя, а тут катэдры. Да? То есть трэба разумець гэты рэчы, па сутнасці парафіяльны і фарны тое самае, па сутнасці. Да? Ну так, але я вось таму і падкрэсліваю, што часта людзі далёкія ад актыўнага ўдзелу ў рэлігійным жыцці, яны гэта слова фарны падкрэсліваюць, і ў яго з'яўляецца нейкі сэнс, якога раней ніколі і не было. Сама наступнае прадпісанне, якое права гаворыць, што ардынарый месца там, дзе палічыць гэта дарэчным, можа прадпісаць рэктару, каб цэлебраваць у яго касцёле акрэсленыя службы за народ, а таксама каб пакідаць касцёл даступным для пэўных груп вернікаў, якія маюць намер дзейнічаць. Гэта характэрна прызначэнне рэктаральных касцёлаў. Напрыклад, ёсць касцёлы, якія займаюцца, напрыклад, душпастарствам акадэміцкім, займаюцца працай са студэнтамі. І таксама, калі бяром, то есть, гэта, у Беларусі, у Гродні ёсць касцёл, брыгіцкі касцёл, там ён не з'яўляецца парафіяльным, а рэктаральным, ось, наколькі я ведаю, ось, і там займаюцца душпастарствам акадэміцкім, працай са студэнтамі. Наступная справа, та сама Варшава, калі успомнілі, там пры катэдральнай, адзін з касцёлаў, які належыць катэдральнай парафіі, там ёсць душпастарства асобаў сляпых, людзі тушчых. Ось, то есть такія, для гэтага таксама і утвараюцца таксама рэктаральныя касцёлы, да? То есть, каб нейкія групы вернікаў маглі свае цэлебрацыі праводзіць і гэтак далей. Але гэта тады хіба не павінна быць капліца? Нет, это именно костюм, это ректорский костюм. Чему? Потому что каплица, то, что отрознивает каплицу, я уже вспомнил, это то, что она предназначена для конкретной группы верников, а інших туди уваход дозволено, скажем так, только в обмежеваних випадках. Тут же кожен може прийти. Это открытый костюм. Коли это не ваш душпастерський академіст, на їм святуємо, що може прийти кожен чоловік. Каплицу у монастырь дом, треба з дозволу там вельмі кожен день там кожен чоловік не прийти, скажем так. На нейкі урачыстасці адчыняюцца, ось, таксама семінарыйныя капліцы ўсе. Гэта установы закрытыя. Ось. І капліцы, якія там існуюць, яны для ужытку веры. Вот. Гэта што наступнае такого моманту існавання рэктарскіх касцёлаў. Без дазволу рэктара або іншага законнага настаяцеля нікому не дазваляецца здзяйсняць у касцёле цэлебрацыю эўхарыстыі, удзяляць сакрамент або выконваць іншыя святыя функцыі. Гэты дазвол прадастаўляецца або адмаўляецца ім паводле нормаў права. Ну, такая права, па сутнасці, як і парафіяльны касцёл. За гэты касцёл там ужо рэктар. Проба ж больш адказвае за парафію, так. Проба ж парафія, да парафія належыць касцёл. А рэктар касцёла таксама, калі там хтосьці, груба кажучы, захоча цэлебраваць святую мшу, нейкая група людзей, ці адзін святар, понятна, што ён павінен дапытацца дазволу рэктара касцёла, а не ўжо самастойна дзейнічаць. Далей. Рэктар касцёла павінен сачыць аб тым, каб святыя функцыі цэлебраваліся ў касцёле дастойным чынам паводле літургічных нормаў прадпісання канонаў, каб верна выконваліся абавязацельствы, каб асцярожна кіравалася маёмасцю, каб забяспечвалася захаванне і прыгажосць святых начынняў, святых будынкаў, каб не адбывалася тое, што нейкім чынам не адпавядае святасці месца і адпаведнай пашане перад Божым домам. То есть бачым, што ў гэтай сітуацыі зноў-такі рэктар касцёла з'яўляецца тым, хто адказвае за гэты касцёл, за гэты будынак перад пробашчам, перад ардынарыем месца. Вось гэта асноўна такія функцыі, якія выконваюць рэктары касцёла.
Ну і знову таки звальнення ректора, опять-таки, справа ліцензіального біскупа з захаванням усіх правоў і абавязкаў, які ёсць у адносінах законных асобаў. Вось, ну, таким чином гэта адбываецца. Вось гэта, па сутнасці, пра рэктарскія касцёлы ўсё. Я хацеў проста, чтобы мы ведалі, што такая сітуацыя ў касцёле ёсць. Не абавязкова кожны касцёл з'яўляецца парафіяльным. Ну, кожны ёсць пробак, які там... Ёсць іншая такая. Касцёлаў, паўтаруся, у нас у Беларусі вельмі немного, вось, ну, але ёсць. Вось, іх больш у заходняй Европе, перад усім, ось, касцёлаў много, звязаных з манаскімі інстытутамі, вось, ну, але там таксама адбываюцца душпастарскія дзеянні, на якія таксама можна прыходзіць. У мяне ўсё. Все фактычна? Так. Добра, ну тады такі сёння выйдзе даволі кароткі 20-хвілінны выпуск. Таксама ёсць трошкі справ яшчэ. Калі такая сітуацыя, так, будзем тады паціху развітвацца з нашымі слухачамі. Глядзіце нас. Спадзяемся, што на наступным тыдні запіс атрымаецца, так? Так, спадзяюся, так. Рэктаральныя касцёлы — гэта даволі цікавая з'ява, можа быць, не надта пашыраная, але сапраўды мы бачым, што няма, што называецца, нічыйных касцёлаў, калі яны дзейнічаюць. То есть іншы статус яны маюць. Ну а мы зычым вам усім добрага тыдня. З Богом! Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.